Прывітанне. З вами канал Свабода Прэміум. Я Юрий Дракахруст, а таксама удзельнікі нашай сённяшняй гутаркі. Гэта старшыня Беларускай асацыяцыі журналістаў, юрыст, пісьменнік Андрей Бастунец. Андрей, прывітанне. Вітаю. А таксама спецыяльны корэспандэнт і рэдактар эфіру Еўрапейскага радыё для Беларусі Зміцер Лукашук. Зміцер, прывітанне. Прывітанне, Юрыс, прывітанне ўсім. Тэма ці тэмы нашай сённяшняй гутаркі гэта складаныя прафесійна-этычныя пытанні, якія ўзнікаюць зараз перад беларускімі журналістамі. Это, насамрэч, так, як бы сказаць, не такая ўжо цехавая праблема. Маўляў, вот мы толькі ў сваім коле гэта абмярковаем, это тычыцца толькі нас. Нет, это тычыцца не толькі нас, это тычыцца многіх людзей. Конкретна, вот сітуацыі, з якімі сутыкаемся мы на радыё Свабода, я думаю, і Зміцер сутыкаецца, і я думаю, Андрей в курсе пра такія сітуацыі у розных медыа. Дык вось канкрэтнае пытанне. Чалавек па палітычным абвінавачванні трапляе за краты. Сродак масавай інфармацыі звяртаецца да яго сваякоў, сваяка, скажем. Сваяк дае інтэрв'ю, распавядае самы факт затрымання, магчыма, нейкія дэталі. Гэта з'яўляецца на стужцы навінаў, а потым чалавек звяртаецца да СМІ і кажа: «Напрамілы Бог, прыбярыце. Прыбярыце, гэта стварае праблемы мне, гэта стварае праблемы майму сваяку, які трапіў за краты. Вот мне следчы гаворыць, мне адвакат гаворыць, не-не-не-не-не, ні ў якім выпадку, прыбярыце, калі ласка». Андрей, што вот в этой сітуацыі, гледзячы з юрыдычнага і з этычнага боку, трэба рабіць, варта рабіць? Ну, ведаеце, я бы больш не пра юрыдычны бок казаў, а хутчэй пра этычны, бо з юрыспрудэнцыяй у Беларусі зараз так вельмі праблемная сітуацыя наогул. З этычнага боку гэта вельмі складанае пытанне, якое ўжо даўно абмяркоўвалася і ў праваабарончым асяроддзі, і не толькі ў Беларусі, у праваабарончай супольнасці, і ў Расіі, як весці сябе ў падобных выпадках, але у той сітуацыі, якую вы пісалі, тут крыху іншая сітуацыя. Ужо выйшаў матэрыял, ён уже апублікаваны, і на мой погляд, там пытанне пра тое, каб зняць тое, што ўжо выйшла у эфір ці надрукаванае, гэта ўжо пытанне недарэчнае. А так, кожны раз, кожнае пытанне, у кожным выпадку трэба вырашаць яго індывідуальна, асобна і глядзець, што пераважвае. Пераважвае, скажем, наўпрост страх чалавека, жаданне не пашкодзіць чалавеку, а гэта мы ж мусім усе памятаць пра жаданне не пашкодзіць чалавеку. Зноў-такі вяртаюся да тэмы права ў Беларусі. Ці пераважае грамадскі інтарэс і інтарэс медыя, якія таксама выступаюць на баку грамадскага інтарэса. Магчыма, нават ведаю, пра якую вы кажаце сітуацыю. Она не одна такая. И она не одна такая, да, но недавно была подобная ситуация. И раз по раз просто люди соступают тиску с боку следства. И я не думаю, что это робіць штосьці лепш для іх сваякоў. Зміцер, а як вы паступаеце ў падобных сітуацыях? Як, на ваш погляд, трэба паступаць? Вось Андрей сказаў, што як бы залежыць ад сітуацыі, як кажуць ангельцы, д'ябал хаваецца ў дробязях. А ад якіх дробязяў што залежыць? Умоўна кажучы, калі чалавек гаворыць, скажем, што «ой, мне будзе кепска», ну вот можно ему сказать, что слухайте, ну вот жыццё показывае, практика показывае, что галоснасць
гэта, ну, калі не ўратаванне, то это адзін з сродак увогуле палепшыць сітуацыю палітвязня. Калі пра гэта ведае свет, ну, як бы, можа быць, не тыя часы, калі беларускія ўлады прыслухоўваліся да захаду, но тым не менш, вот галоснасць гэта, і вот ці варта это чалавеку казаць, ці варта его пераконваць у гэтым? Зміцер. Ну, я пачну з таго, што насамрэч гэтай праблеме, скажем так, ёй не 1 год, не 2 гады, не, скажем, з вось гэтых масавых рэпрэсій, якія пачаліся ў 2020 годзе, ўсё пачалося. У гэтыя сітуацыі пачаліся даўно, беларускія журналісты сутыкаліся з імі і 5, і 10, і 15 гадоў таму. Але сітуацыя ў тым, што вот сапраўды ўсё упіраецца ў тым, што і наша пазіцыя заўсёды была такая, каб паспрабаваць патлумачыць людзям, што толькі галоснасць, толькі наданне публічнасці ўсёй гэтай сітуацыі можа чалавеку дапамагчы. А ўсе тыя размовы пра тое, што адвакат, а тым больш следчы, параіў не агучваць гэтую інфармацыю, это ўсё казкі для бедных, што дзякуючы таму, што вы прамаўчыце, будзе лепш, гэта ўсё неправда. Іншая сітуацыя ў тым, што даводзіць вось гэтую інфармацыю там яшчэ 5 гадоў, там, ці нават 2 гады таму беларусам было значна цяжэй, таму што ўсё ж такі под рэпрэсіі, пад гэтыя пераследы, найперш па палітычных нагодах, трапляла, ну, скажем так, невялікая колькасць людзей, адносна невялікая колькасць людзей, і гэта была абмежаваная колькасць людзей палітычна актыўных і гэтак далей. А ў 2020 годзе, калі рэпрэсіі сталі шырокімі, калі людзі паглядзелі, вялікая колькасць беларусаў, ну, можа быць, нават я не буду гаварыць за усю Беларусь, але вельмі шмат беларусаў даведаліся пра тое, як адбываюцца суды, бо цяпер, ну, я думаю, што праўда тое, што ні адной беларускай сям'і не засталося, дзе б не было, калі не свайго нейкага асуджанага, як мінімум на 15 сутак, то як мінімум там сваяка, добрага знаёмага, суседа, сябра і гэтак далей. І яны ўсе ведаюць гэтую сітуацыю, ведаюць, як працуе гэтая так званая лукашэнкаўская судебная сістэма, што замоўчванне нічога не дае. І таму зараз, конечно, людзей прасцей, іх пераканаць, што замоўчваць не трэба, верыць словам следчых, адвакатаў ці яшчэ каго, што калі замаўчыце, то будзе лепш. Людзі гэта разумеюць, што гэта не працуе, хаця ўсё адно мы сутыкаемся з гэтымі праблемамі. Все одно. Ну, а вот конкретная ситуация. Вот человек X вам говорит: я боюсь, я вас вельми прошу. Вы его пераконваете, ці яе, что вот так и так, вот досвед, вот практика. Человек вам кажа: дзякуй, я зразумеў, ці зразумела, вы меня не пераканалі. Да, але я вас все роўна вельми прошу зрабіць тое и тое. И ваша реакция? Да, гэта наша позиция нашей редакции. Мы робім. Мы идем насустрач человеку. Калі вы лічыце, что так будзе лепш, нават нягледзячы на тое, што гэтая інфармацыя ўжо распаўсюджаная і распаўсюджаная, прычым не толькі, вот, да прыкладу, нашым СМИ, Еўрарадыё, што яна ёсць уже на Радыё Свабода, што яно ёсць там на іншых СМИ, мы это кажам, чалавека, калі это не пераконвае, мы перабіраем. Хай на іншых СМИ застаецца, ці чалавек тэлефануе ў іншыя СМИ, а там да яго не прыслухоўваюцца і пакідаюць гэта. Гэта, ну, іх пазіцыя. Наша пазіцыя, мы ідзем насустрач і прыбіраем альбо прозвішча, альбо нейкія ўзгадкі, каб немагчыма было ідэнтыфікаваць, прынамсі праз наш матэрыял, таго чалавека, які гэта казаў. Андрей, а вот іншая, ну, як бы падсітуацыя. Калі на сайце з'явілася так, як бы, ну, вот, хаця Зміцер сказаў, і тут ёсць праблема. А калі паміж тым, як дадзена інтэрв'ю, і тым, як яно з'явілася на, скажем, сайце, стала публічным. У меня, до речі, была ситуация одна с одним чиновником,
які мне даў інтэрв'ю, я доўга над ім працаваў, а потым ён мне тэлефануе і кажа: на прамілы Бог, прыбярыце вот этот кавалак, я вас вельмі прашу. Ну, вы мне это казалі, ну, зразумела, тут справа не ў тым, што там хтосьці подпіс ставіў, подпісу не ставілі, але вот в такой сітуацыі, калі чалавек просіць, але інтэрв'ю не з'явілася, тут як бы трэба ісці насустрач. Падчас рэдактавання яго, да, гэта таксама сітуацыя, якая, дарэчы, не толькі з дзяржаўнымі чыноўнікамі, можа быць і з актывістамі дэмакратычнымі. І я таксама, калі працаваў у газеце з гэтым, сутыкаўся, калі я здымаю інтэрв'ю, а потым чалавек мне званіць і кажа, што я так не кажу. Ну, гэта ўжо крыху іншая справа, гэта справа аўтарскага права. Па вялікім рахунку ўсё залежыць ад таго, якога сэнсу кшталту гэта інфармацыя, бо па аўтарскім праве і той, хто дае інтэрв'ю, той, хто бярэ яго, маюць свае аўтарскія правы. І, дарэчы, тут даволі заблытаная сітуацыя ёсць, але я бы, калі гэта інфармацыйная, калі гэта не мае творчага складальніка, тое, што сказаў чалавек, а гэта проста інфармацыя, якую ён давёў, тут уже рэдакцыя мусіць вырашаць сама, ці ісці насустрач чалавеку, ці адмаўляцца ад яго, бо вось у нас ёсць пацверджанне, все будзе залежаць ад таго, як будуць далей з ім адносіны развівацца. Але калі гэта ёсць там вялікі творчы складнік у тым, што сказаў чалавек, ну, тут ужо могуць узнікнуць пытанні, звязаныя і з аўтарскім правам. Калі гэта інфармацыя, прэс-інфармацыя, як гэта пішуць, то тут мусіць вырашаць, конечно же, рэдакцыя, журналісты заходзяць з сваіх падыходаў, а я ведаю, што некаторыя замежныя СМІ наогул не даюць інтэрв'ю на вышытку, умоўна кажучы, прынцыповы, і папярэджуць аб гэтым, ці ўжо зыходзяць ад сітуацыі. А тут ёсць адрозненне паміж, скажем, official person і звычайным чалавекам. Ну, конечно. Official person, я так разумею, для іх больш строгія падыходы. Калі ты палітык, калі ты чыноўнік, то, як бы мовіць, думай, што гаворыш. А вось калі звычайны чалавек, ну, он потым, можа, мяркуе: Боже, я ляпнуў такое, калі ласка, прабачце, вот, прыбярыце дзеля Бога. Ну, а з іншага боку падыход, ну, слухайце, мы СМІ, мы вам не можам пайсці на суш. Так ці не? Юра, вы цалкам маеце рацыю, бо ёсць публічныя персоны, публічныя асобы, і якія пад большым грамадскім кантролем, і у тым ліку кантролем медыа знаходзяцца. Ёсць прыватная асоба, якая могуць наогул ні ў чым не разбірацца, у тым ліку не разбірацца з таго, што мы пачыналі, калі мы штосьці кажа следчы, і ён кажа: а я ж зрабіў дрэнна свайму сваяку, напрыклад. Гэта ёсць два розных падыхода, але іх аб'ядноўвае адно — грамадскі інтарэс. Не жоўтая зацікаўленасць, а грамадскі інтарэс. І калі гэта інфармацыя мае грамадскі інтарэс, то я думаю, што журналісты могуць яе даваць, ну, эфір ці насуперак просьбе. Нават насуперак. Я кажу, што гэта тэма, якая вельмі сур'ёзна абмяркоўваецца праабаронцамі, бо чалавек, які не дае згоду, можа не разумець таго, што ён не толькі робіць дрэнна, я згодны са Зміцерам, свайму сваяку, сябру, яшчэ камусі, а ён яшчэ можа рабіць дрэнна і грамадству, якая магла б даведацца пэўнай інфармацыі, і гэта магло бы крыху нейкія працэсы ў тым самым грамадстве з боку дзяржавы зменшыць, прытармазіць. Але гэта, паўтаруся, тут няма універсальнай фармулёўкі, тут кожным індывідуальным выпадку трэба прымаць асобнае рашэнне. Зміцер, яшчэ больш такая, можа быць, складаная, а можа быць больш простая сітуацыя. І зноў жа СМІ даведваецца, ну, напрыклад, пра затрыманне, кагосьці затрымалі, і
сваякі звяртаюцца з той же просьбай: калі ласка, прыбярыце гэты матэрыял. Ну ізноў жа з тым жа, як бы з тым жа тлумачэннем: вот я баюсь, мне сказалі, я лічу, што з ім можа, з маім сваяком за кратамі можа нешта здарыцца. Але ў дадзеным выпадку інфармацыя не ад этого чалавека атрыманая. СМІ атрымала з нейкай іншай крыніцы, сваёй крыніцы. А человек просит в этой ситуации, ну, как бы мы вам не обязаны, мы не от вас эту информацию отрымали, но все равно я прошу, вот ему будет кепско. Это ваша отказность, вы ему пошкодите, ваши деньги. Были такие ситуации, когда я от, скажем, людей атрымліваў информацию, что того-то конкретного человека затрымали, что он уже находится в СІЗА, але адразу папярэджвалі, што гэтую інфармацыю сваякі прасілі не распаўсюджваць. Яны не хочуць, каб яна была вядомая. Ну і зноўку вяртаемся да гэтай тэзы. Таму што следчы сказаў, што калі гэта стане вядома СМІ і грамадскасці, то будзе горш для яго. І зразумела, калі нам стала вядома, але і чалавек, які гэту інфармацыю перадаў, кажа, што сваякі не хочуць, я толькі для цябе гэта кажу, для тваёй інфармаванасці, і сваякі, то есть супраць выступаюць, што мы гэту інфармацыю не даем. Ці ўсё ж такі, калі нам гэта паведамляюць, ситуация такая. Бок, да? Да, нам становится вядома информация, ніякай информации про то, як на гэта могуць адрэагаваць сваякі, у нас нема, але информацию мы атрымалі. И мы ее даем, потому что нам стало вядома. А потым мы уже вяртаемся до пачатку нашей размовы, калі тэлефануюць сваякі и кажуць: калі ласка, прыбярыце, бо будзе горш, і тут пачынаецца вось гэта гульня ў тлумачэнні і прыняццё рашэння. И еще один кейс, подобный на это фото. Падчас протестов 20-го года, 21-го года, они в меньшей ступени были, ну, были тысячи, сотни, десятки тысяч фотоздымков, счепки, манифестации и так далее. Мы их друковали, вы их друковали, множество СМИ их друковало. И часом про недавние здымки, ці нават даўнія здымки, ну, атрымліваюцца по Оруэлу. Вот человек звяртаецца і зноў жа: на прамілы Бог, калі ласка, прыбярыце фото, заблюрьте мяне, таксама варыянт, калі не можете зняць, заблюрьте мой твар, таму што, ну, все бачаць, што ў краіне адбываецца. Быў на пратэсце, калі ласка, да дзверы, губазік и гэтак далей. И человек кажа: ну не подставляйте меня, не сажайте меня насупраць гэтай дзверы, так бы мовіць, не штурхайте. З іншага боку, ну я кажу, ну мільёны здымкаў, іх што, ўсіх пабраць? Кожны такі здымак з тварамі, з адкрытымі тварамі. А у нас, дарэчы, калі вы памятаеце, не было тое, што ў розных краінах бывае, у нас людзі не закрывалі твар, што этих твараў, я кажу, вельмі шмат. Так што все здымкі гэтыя прыбраць, ці вот попросили прибрать, ну я кажу, как у Оруэлла, как бы пераписываем минулое. Але ну, для человека реально, калі вот в этой ситуации, скажем, с информацией про палітвязня, тут сапраўды, ну, ёсць галоснасць, пытанне галоснасці и гэтак далей. Але тое, что за фото на протесте человека могут посадить под дверь губазика, это правда. Магчыма, этого будзе недастаткова, а можа и дастаткова. Там не парятся. По цяперашнім часе не парятся. Проблема. Зміцер, як вырашаць? Тая ж самая ситуация. Мы выдатна разумеем, у якой ситуации жыве краіна, жывуць людзі ў краіне. Оруэлла ніхто не адмяняў, па ім і жывем, і таму, калі тлумачэнні ізноў-такі пра тое, што не ў адных нас такія здымкі, што ў прынцыпе інтэрнэт усё памятае, прыбірай, не прыбірай, усё это ёсць у кэшы і гэтак далей.
мы идем на сустрач, калі человеку так лягчэй, вот я звярнуўся, яны взяли, заблюрили, ну, мне лягчэй, спокойней, ну, хай будет так. Мы идем на сустрач, и тады альбо здымаем здымок с публикации, альбо заблюрваем твар. Андрей, ну вы, может быть, ведаете больше как бы широкий горизонт, вы взаимодейничаете с правоабаронцами. Якая як бы больш широкая практика? Ну вот мы чулі, як сказаў Зміцер, а як паводзяць в таких ситуациях іншыя беларускія, скажем, незалежныя СМИ, і як паводзяць, ну я не ведаю, там у России, напрыклад, я не ведаю, в Азербайджане. Ну, ситуация ж меняется у кожнай краіне, і у кожны час она выглядае по-рознаму, але, паўтаруся, она заўсёды спрэчная і індывідуальная. І я згодны з тым, што казаў Зміцер. Яшчэ некалькі гадоў таму мы маглі бы сказаць спакойна, што чалавек выйшаў на масавую акцыю, ён ужо юрыдычна сам выказвае сваё меркаванне і сваім тварам, ён сам ужо на масавай акцыі знаходіцца, і ніякай праблемы з тым, што яго фотаздымак з масавай акцыі размешчаны ў сродку масавай інфармацыі, з юрыдычнага боку проста няма і не можа быць. Але калі мы трапляем праз некалькі гадоў у 2020 ці 2021-2022 год, мы бачым, што зараз пачынаюць пераследаваць людзей, і тут уже пытанне і ўласнай адказнасці журналіста, і рэдакцыйнай палітыкі, і, паўтаруся, гэта вельмі спрэчнае пытанне, на якое няма аднолькавага адказу і нават і ў аўтарытарных дзяржавах. У дэмакратычных ён ёсць. У дэмакратычных ты выйшаў на масавую акцыю, все, ты ўжо сам выйшаў пад сафіты. Гэта твоё ўласнае меркаванне. У аўтарытарных ці таталітарных рэжымах тут узнікае уже іншае пытанне, наколькі чалавек усведамляў, а ў 2020 годзе ніхто не усведамляў ступень адказнасці, з якой людзі сутыкнуцца, што рабіць, а што рабіць з інтэрнэтам, бо большасць здымкаў гэта проста насамрэч Facebook там ці яшчэ іншыя соцсеткі, людзі самі размяшчалі там свае фотаздымкі. Што з гэтым рабіць? Ну, ведаеце, як біблійная формула: не можа зло не прийсці в свет, але горы таму, праз каго он сыходзіць. Так, фотаздымак можа быць і ў розных месцах, але вот як бы фотаздымак з вашага СМИ вот можа конкретно легче у течечку губазика, вот, и адпаведна. А скажите, а вот насамрэч мы мусім вельмі чётка разумець, конкретно разумець, што гэта не віна сродка масавай інфармацыі, які надрукаваў гэты здымак. Гэта віна сілавых структураў, таго самага Губасціка, каго заўгодна, уладаў Беларусі, якія зламалі закон, тое, што зараз за фотаздымак, фотаздымак чалавека, які ідзе са сцягам, напрыклад, прыцягваюць да адказнасці. Гэта іх віна, гэта іх адказнасць. Але журналісты, канешне ж, мусяць там выпрацаваць пэўную у межах рэдакцыі, напрыклад, палітыку, як сябе весці ў такіх выпадках і як рэагаваць на тое, што хтосьці спрабуе папросіць зняць гэты здымак, і можа лепш зняць, хаця гэта, паўтаруся, вельмі такое складанае пытанне. Андрей, а вот скажите, ну вот мы пачулі пазіцыю Змітра, ці ёсць беларускія незалежныя СМИ, может быть, там телеграм-каналы, у якіх пазіцыя такая: мы ніколі этого рабіць не будем. Вот ёсць фото, як бы, ну вот, як вы сказали, пазіцыю на Захадзе, скажем. То есть ты вышел там, я не ведаю, на манифестацию жоўтых камізэлек ці яшчэ, это твоя адказнасць. Як мы памятаем, дарэчы, на манифестациях жоўтых камізэлек по-всякому паліцыя абыходзілася, нават во Францыі. Вось. Так вот, ці ёсць беларускія ресурсы, я кажу, это могут быть телеграм-каналы, якія займаюць вот такую жорсткую пазіцыю, як бы, нет, мы этого рабіць не будем ніколі. Да, я ведаю, ёсць такія ресурсы. І гэта, ну, вось гэта іх пазіцыя.
А ёсць, я так разумею, ну вот мы пачулі ад Змітра, такая як бы дыалогавая. То есть я так разумею, что няма СМИ, которые, что называется, на любой запад, на раз, два, три попросили снять. Я так разумею, что люди альбо адмаўляюцца, альбо вступают в диалог. Так? Ну, так, мне падаецца, што гэта так. Да. И в этой ситуации яны могут и так поступить, и эдак поступить. Не ведаеш, як паступіць, паступай по закону. Ёсць такая фармулёўка. У дадзеным выпадку сродкі масавай інфармацыі не парушаюць закона, калі яны даюць здымкі з масавай акцыі. Іншае пытанне, я уже казаў, гэта этычнае пытанне і гатоўнасць узяць на сябе адказнасць за наступствы гэтага друку. Але ёсць і трэцяе пытанне, і вось вы самі казалі пра Оруэлла, да, гэта перапісванне газет, там перадрукоўвалі газету ў свой час, зараз гэта рабіць прасцей, але гэта яшчэ у большай ступені адбываецца, чым нават там пісалася. І вось тут все вельмі складана, і гэта, я думаю, што трэба свае этычныя кодексы, рэдакцыйную палітыку выпрацоўваць рэдакцыямі, і тады ўжо журналістам весці сябе ў адпаведнасці з ёю, пры гэтым прымаць удзел у распрацоўцы гэтай палітыкі. І як сябе весці ў такіх сітуацыях. Добре, дякую вялікі Зміцер, дзякую вялікі Андрей. А нашим гледачам я нагадаю, што за тым, як будуць падзеі разгортвацца далей, у тым ліку і ў гэтым пытанні, яны могуць сачыць на YouTube-канале Свабода Прэміум.